Вітанкі, вітанкі. Зараз паглядзім, ці мы нічога не забылі, ці атрымалася ў нас запусціцца. Нібыта атрымалася. Так, бачу, мыш варушыцца, бачу, чат-бот спрацаваў. А ці добра чутна? Досыць чухаць. Ты можешь что-нибудь сказать? Як нам тут нейкія дзеянні зрабіць, каб яно было гучна? Ну, халеры яго ведае. Ніндзя. О, вітанкі врыск, вітанкі ніндзя. Мы вось толькі пачалі. Пракаментуйце, калі ласачка, што тут па гуку. Толькі мне трэба зрабіць штосьці гучнае. А тут пакуль што толькі кроплі капаюць. Я нават скочу дужа ціха. О. Толькі я. То бок трэба зрабіць гучней. І зробім ось так. Мабыць, можа нават так. О. Ну просто тут даволі ціха. Складана вызначыць. Ну, карацей, зараз паспрабуем пагуляцца. О, назву стрыму не змянілі. Окей. Зараз пойдзем і яе зменім. І назву стрыму, і катэгорыю. Я ж думаў, што штосьці я забыўся. І вось што. Як назовем стрым? Назовем стрым мыш чухае задак па КД. І яшчэ трэба ўвесці назву гульні. Ghost of a Tale. О, хутенька яе знайшло. Все. Праз пэўны час яно зменіцца. Мысь. Так. Катэгарычна мысь. Мы сёння гуляем за мыся, які чухае, ось, як бачыце, усялякае. Я заказваў Грымфанданга. Але я ж сам ваш стрымер, таму я буду глядзець запіс ральфаўскі. А сёння мы будзем гуляць за мысь і рабіць да халеры стэлсу. Гэта гульня пра эксплорынг, пра пошук усялякага цікавага і пра стэлс ад пацукоў. А яшчэ тут да халеры глыбокі лор, шмат тэксту. І я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што мы дамо рады, таму што мой ангельскі не надта моцны. Ну, вядома, трэба рабіць скріншоты, таму што мы сапраўды моцна міленькі. У чым тут была справа? Нас кінулі за краты, але нам у кавалку хлеба падкінулі ключ і сказалі, што з намі сустрэнуцца на самым версе вежы. І мы збягаем зараз. Зараз я паспрабую зрабіць што-небудзь гучнае. Можна зачыніць дзвер? Лут. А
сюды ж можна неяк хавацца, я думаю. Давайте зробім яшчэ гучней. О! Манифест. Нас зовут Тило. Мы Министрель. Гэта можна было заўважыць, таму што у нас лютня за спиной. І нас абвінавачваюць у тым, што мы Act of Sediction. Што такое Sediction? Спадзяюся, гэта не што-небудзь надта вычварынскае. Ага. Мы прыцягнулі ўвагу назіральніка, і зараз нам будзе капец. Я гэты самы паўстанец. Файна. Так, карацей, нам трэба падбягаць да куфараў, бачонкаў, усялякіх гэтых рэчаў, націскаць адначасова абедзве мышыныя кнопкі. Мыш падбягае і націскае мышыныя кнопкі. Оп. Опа. Такое мне падабаецца. Бачите, якія тут пацукі? Ух! Ці чутна, як ён брацае сваёй бранёй? Бо я сабе магу зрабіць гучней, а як вы гэта чуеце, это пытаннічка. Ледзь. Окей. Тады зробім яшчэ гучней. Спадзяюся, тут не будзе скрымакоў, бо калі будуць скрымакі, вы, шаноўнае гаспадарства, магчыма, запэцкаеце свае усялякія. Нам трэба пажэрці, таму што у нас мала хп. У нас ежы не так шмат, але ёсць, і мы нават адхіліліся да фулу. Як тут красціся? На shift бегчы. Это простая хода. Каб красціся, трэба націскаць правую кнопку мыш. Да ведаю я, што спрынт гэта спрынт. Навошта нам адразу бегчы? Давайте па стэлсу. Я жорсткі аматар стэлсу. Я люблю хавацца і красціся ў ценях. О, дарэчы, у гэтых мясцовых хованках мы можам захоўвацца, то бок відавочна за межамі гэтых хованак мы захоўвацца не можам. Гэтае сховішча нашыя яшчэ і да халеры сейфрумы. Хтосьці брацае, хтосьці ходзіць. Зерне взял. Лука не хапае. Ну, я там ледзьве на максимум не выкрутил. Редбак. Можно ловить жуков и холеры себе. Нормально сховался, нормально. Абсолютно не бачно. Капец, який беспалевный. Solid Snake. Машины. Так. Гэты же уже бачу спіць.
Да я ўжо знайшоў, як тут рабіць снік. Не хвалюйцеся ж. Так. Ён спіць, і міма яго можна пракрасціся. Але туды... В сэнсе, навошта ты мне это кажаш? Ён нас чуе? Стоп. А, ось як гэта працуе. Калі мы рухаемся, падвышаецца вось гэтая увага да нас. Але калі мы спыняемся, яна сыходзіць. Грыбочки. Жоўты жук. Яны адрозніваюцца па колерах. Шикарняк. Так, сюды мы відавочна не можам прайсці не толькі таму, што тут зачынена на замок, а яшчэ і таму, што гэтая дзвер называецца крычашчая, візгацяшчая. То бок хутчэй за ўсё, калі мы раптам пачнем яе адчыняць, вось гэты жэўжык прачнецца. Дзверы так лямантуюць. А, вось як яны адрозніваюцца. Давайте зараз мы кудысьці пройдзем. Оп. Схаваемся ў самую надзейную схованку ў свеце. І паглядзім. Зноў ж такі, у гэтай гульні піпец колькі тэкстаў. Тут нават ёсць баллады, песні. І майго ўзроўню ангельскага дакладна не хопіць. Але будзем спрабаваць. Жоўты жаўцяк. А тут нідзе не пазначана, што ён на смак як сыр. Вау, ось гэты карысны. О, а тут пазначана delicious taste, то бок смачны да халеры. Шосьці зялёнае? То бок окей, вось гэты, окей. Ну, ён хіліць няблага так. Смачненькі мусіць. Жэрці ці не чапаць? Вас не зразумееш. Дарэчы, знайшлі свечку. Нейкая дзвер, якая вядзе ў сутарэнне. Ідэальна. Пашлі шукаць прывідаў. Там, дарэчы, таксама будуць жукі, хутчэй за ўсё, грыбочкі. Вы паглядзіце, як прыгоженька. Вось святло тут дакладна дужа-дужа атмасфернае і прыемнае. Калі б тут была гэтая бадзя, я б у яе схаваўся, ну, як ён тут умее хавацца, і сядзеў бы да канца стрыму. Ага, тут таксама зачынена. Пакуль што выглядае, што гэта такая фактычна метроідванія. То бок, у нас ёсць велічэзны замак, у якім шмат якія дзверы зачыненыя, шмат якія адчыненыя. І мы ходзім у адчыненыя ў пошуках ключэй, каб адчыніць зачыненыя. Вось яшчэ адна зачыненая дзвер, напрыклад. А навошта ты схапіў? Па-першае, па-другое, а як яе кінуць? Ух, не халеры сабе.
ці то вершык мы распавядаем, ці то можам кудысьці падцягнуцца. Цікава. У акенца? О, грибочки. Зараз паспрабуем. Оп. Не, тут пішацца, што нельга паставіць, але тут ёсць лавачка. Але ў акенца мы ўсё адно не пролезем, таму што там краты. Шары і чорны гэта абсалютна не абавязковая рэч. Спі. Так. Яшчэ грибочки. Файна. Ага. Гэтая дзвер таксама зачыненая без замка, але зачынена на універсальны ключ мясцовы. Пайшлі. Так, вось мы бачым вось гэты значок, які паказвае, што мы трошки прыцягваем увагу чыюсьці. Яго бачна нават спіной. Гэта файна, гэта зручна. І ён нас аж вось адсюль чуе. Жук. Дык вось, не халер сабе ён. Ён спіць, і аж вось праз увесь калідор ён нас неяк адчувае. Халера. Зерне. Цалкам згодны. Чакайце. А, я думаў, гэта зброя. А яе можна толькі кідаць. Так. Гэта хутчэй за ўсё адчыніць вось гэтую дзвер, але і прыцягне ўвагу. Спачатку мы дадаследуем калідорчык. Зерне. І ўжо потым будзем штосьці чапаць. Таму што штосьці чапаць заўжды небяспечна. Так, дарэчы, можна пайсці пабіць крапіву. Ля, як цёмна. Тут до халеры цёмна. Ага. То бок мало таго, што тут зачыненыя дзверы, так яшчэ і цёмна, і хутчэй за ўсё нам трэба здабыць будзе нейкі ліхтарык, каб сюды прайсці. Цікава, цікава. А, ну гэта мы типа падняліся адтуль. А, у нас ёсць свечка. То бок яно для гэтага трэба, окей. Але там ўжо ўсё адно зачыненыя дзверы. О, жаба серада была заўчора. Але мы зараз пазнаёмімся хутчэй за ўсё з персанажам, з якім будзе да халеры дыялогаў. Ну, я буду намагацца вам перадаць хоць трошки сэнс. Так. Там гэты ёлуб прачнуўся? Здаецца, не. Вітанкі. Ауч. У каналізацыю паў. О, зеленый жук. Дык вось. Што гэта за значок? А, нам пазначае, што нельга кінуць у яго дрынам. А куды я падзеў дрын? Вітанкі. Стары пірат лягух. Жаб-пірат. Стары жаба-пірат. О, стары жаба-пірат. Так.
О, тут у нас есть додатковые магчымасці пазнаваць мясцовы лор. Так, що ти собі думаєш, мишук? Навошта ти сюди приперся? Ти ведаєш, хто я? Тому що я не маю ніякої ідеї. А, окуляри. Бачаюся. А, яшчэ грамчэй зрабіць. Зараз пачакайце. Магчыма, варта паспрабаваць зрабіць гэта з дапамогай мясцовага меню, але пасля таго, як паразмаўляем з жабапіратам. Карацей, ён не ведае, хто ён. І мы пытаем такія: ты не ведаеш сваё імя? І ён такі: не. І раптам успомніў, што яго завуць Керальд Редвікерс. Керальд Редвікерс, навігатар возера ведьмы. Ён быў навігатарам на караблі возера ведьмы пад кіраўніцтвам капітана Отто Пауэркега. Ух ты! Ну і ты хочаш мяне абакрасці, ці што, малы смердзюк? Мышы заўсёды выбачаюцца за штосьці. Ён нас не дужа паважае, я так разумею. У кожным падарожжы, калі бралі мышу на борт, гэта скончылася нейкай трагедыяй. Що ти хочеш, миш? Можна запитатися, хто допомог нам збігчи з нашої камери, ці просто попросити допомоги. І що ж ти хочеш від мене, каже нам Керальд. Мы пытаемся, ці трэба знайсці ключ, каб яго вызваліць. Вызваліць? Да, чаму ты вырашыў, што мяне трэба вызваляць? Воля не на першым месцы. Піратскія рэчы, карацей. У яго ёсць все, што трэба. Тутака. Але ёсць штосьці, што яму трэба. У калідоры спіць гвард. І яго трэба панепакоіць, карацей. За тое, што гвард назваў яго піратам. Але ж ты і ёсць пірат. Так, і ганаруся тым. Але ён сказаў, нібыта піратства гэта нейкае злодзейства. Яго забіць трэба. Штосьці па колу ўсё пайшло, але... пайшло па колу. Ну, чаму? Спрабуем. Карацей, ён пажартаваў, забіваць гэта жаўжыка не трэба, трэба стэбзіць у яго бутэльку. Окей. Гэта наш першы квест. І калі я правільна разумею, гэта даволі буйная гульня. І тут ёсць галоўная гісторыя і ёсць квесты пабочныя. І вось гэта наш першы пабочны квест.
І ось мы накіроўваемся яго выконваць. Куды нам, калі што, бегчы? Будзем хавацца ў той куфар, які ось каля нашай камеры. Бегаць на shift. Бегаць на shift, окей. Вы бачыце, які ён нават у сне дуже уважлівы. Ну, дарэчы, па ДНДшным з гэтым усім размеркаваннем мы дакладна бард. Не толькі таму, што лютня ў нас ёсць, а яшчэ і таму, што мы фактычна ні халеры не можам. Бутэлька. Пустая бутэлька з-пад віна. Ага. Мы яе бярэм ось так. Як той кій бралі. Окей. Так, штосьці памятаю, але дуже слаба. Що звоночок на капелюшы? А, ён прыцягвае ўвагу? Прышпільна. Так, мне здаецца, дастаткова далёка. Эгой! Я гэтае слово не ведаю. А што гэтае слово значыць? Я не ведаю. Іншу бутэльку трэба. А гэтыя бутэлькі, яны нам трэба толькі, каб прыцягваць увагу, мусіць. А яе можна запхнуць у гэты самы, у кішэню. Што ў нас ужо ў кішэні? Кей, бутэлька, свечкі. Это что? Запаливать полымя можно. Одежа. О, холера. У нас есть министрельский ход и есть некі больш просты ход, але які яшчэ мусіць без звоночка. Дзякуючы яму мы не будем паліць наш штэлс. Вырубіць бутэлькай? Ты прапануеш яго забіць? Ну, давайте паспрабуем. Пацук. Мы ідзем рабіць мёрдер. Ага. Нават калі мы стаім, гэтая шкала змяншаецца, але калі мы стаім у прысядзі, яна змяншаецца хутчэй. Цікава. Давайте паспрабуем. Не, давайте развернемся ў гэты бок, каб калі што бегчы хавацца. Мы такія маленькія, але мы мёрдеры. А що націскаць? Відавочна не гэта. Мы маленькія мёрдеры. Як кідаць? Interact, jump through. О. Зараз паспрабуем. Yes. Дарэчы, здабылі ключ ад візгацяшчай дзвяры. Возьмем яшчэ бутэльку і збяжыма.
Вітанки. Успаміны. Що там з бутелькою? Ротгуд. Шості не то. Дарэчы, мы захаваліся. Аўтазахаваліся. Ротгуд. У нас ёсць бутэлькі, але у нас бутэлькі пустыя. Вось. Вітанкі Ралев. Вітанкі Нернурем, вітанкі Якамаth. А мы сёння вырашылі не працаваць, замест гэта гулькацца. І сёння у нас мышыны стэлс. Вітанкі Хепхамфер, вітанкі Ралев. Гульня прыгожая, прышпільненькая, так. Мыш. І гэта мыш ось менавіта стэлсавы. То бок, як я ўсё ось гэта люблю, то бок нам трэба красціся і намагацца не папасться ось пацукам. Ты ён працягвае спаць. Кажана паукоў я там, дарэчы, не памятаю. Я заказаў стрым, але вось бачыце, я сам стрымер, таму не было магчымасці ўсё паглядзець. Буду глядзець стрым Ралефа ў запісу. Так, баннер. Ага, баннеры можна спаліваць. Не халера тут коллектиблсаў. Нарэшце, сапраўды, вось гэтая бутэлька, якую нам трэба было знайсці. Робім стэлс. Ля, як ён бегае. Вітанкі. На, апошняя бутэлька. Цяпер ты мне дапаможаш? Я даў табе слова пірата. Так, гэты мыш яшчэ і бард. У яго лютня, ёй мы, вядома, не можам біць у галовы, але мы на ёй дакладна можам гуляць, рабіць музыку. Не памятаю дакладна як, але дакладна можам. Так, нам дазволілі задаць few questions. Што мы хочам знаць? Я шукаю сваю жану, Мерру. Яна мыш? А я не ведаю, калі шчыра. Мінулы тыдзень. Не, гэта быў ты. Яна не глупая. Тык-тык-тык. Карацей, ён не бачыў нашу жонку. Што гэта за данжын? Гэта... Карацей, замак. Двойндин Хейтскіп. На берагу возера Ваэлья. Що там наступне? Ну, колькі я тут не цікава. Ён, вядома, разгаварвае з намі, размаўляе. У нас файны капелюш, так.
І, вядома, гэта не ён нам дапамог збегчы. Карацей, гэты жэўжык, вядома, вясёлы, але ён нам не надта дапамог. О, так, сапраўды, ён нам амаль што нічога не сказаў. Але гэта тое, што мы заслугоўваем, кажа ён. І мы паабяцалі больш яму не дапамагаць. І ён сказаў нам пашукаць штосьці ў яго гаршку. Там нейкія флорыны, то бок тут ёсць грошы, тут ёсць фінансавая сістэма. Гаршок, матка боская. Сапраўды. Ён хаваў пэўны час 3 флорыны. Так. Зноўку робім стэлс, зноўку вырубаем пацука, таму што нам зараз трэба прайсці у візгацяшчую дзвер. Якім чынам, дарэчы, мы не дужа хутка пройдзем гульню. Яна праходзіцца калісьці толькі галоўнай дарогай 11 гадзін. Але вось вось гэта відавочна ў нас туторыял. Мы на гэтым туторыяле захраслі просто піпец як. Таму хутчэй за ўсё праходзіць будзем яшчэ дужа доўга. Рыхтуйцеся, так бы мовіць. Так, мы кудысьці прайшлі. Бутэльку хаваем. Свечкі браць нельга. Дарэчы, я ось пабачыў калёсіка і... О, глядзіце, як прыгожанька. Нас заўважылі. Ці не заўважылі. Халера яго ведае, карацей. Жоўты жук. Тут у нас нічога. Ой-ой-ой-ой-ой. Лякапцы. Я заўжды кажу прыгоженька, калі прыгоженька. Гульня так казачная, ну відавочна, што тут мыш, барды і пацукі ў даспехах. Гэта максімальна казачная, але стэлсавая, што мне спадабалася. Так, нас там ходзіць пацук, які нас паліць. Трэба з гэтым штосьці думаць. Тут, дарэчы, можна засейвіцца. Game saved. Так. Пацук, павернуты спиной. Ага. Rudek Primushayamine, the prostai spinu. Опа, окей. Шчыра кажучы, не магу сказаць, таму што мы толькі пачалі гуляць, і якая тут менавіта атмасфера, складана сказаць. Мы, дарэчы, схаваліся зараз. Нас не бачна. Зрабіць, калі ласачка, выгляд, што нас не бачна. А ты не варушыся. Чуть не варушыся, табе кажу.
Да не дрыгайся. Бутэлькі, нататкі, дзверы. Там замкнёныя, але тут у нас ёсць рычаг. Оп. А як зачыніць дзверы з гэтым самым, з рычагом? Ну, гэты мыш не той, каб надта стыкс, таму што стыкс ён такі цынічна крымінальны, а гэты мыш у нас, па-першае, бард, то бок высокакультурны, па-другое, яго кінулі за краты не за злодзейства, а за паўстанне, то бок ён вырашыў не павінавацца камусьці там. Яшчэ коллектаблс, божачкі. А тут ёсць абмежаванні по гэтаму самому, по інвентару. Гвинт? Тут ёсць гвинт? Божачкі. Але вы бачыце, тут ёсць ролевая сістэма. І нават энцыклапедыя, каб можна было чытаць лор. Капцы. В сэнсе, мы яшчэ не скончылі? А, гэта збегчы з турмы, карацей, окей. Так, ну нібыта абмежаванняў на гэты самы няма. Ніхто, здаецца, і не казаў, што ён Джэры. Так, той жэжук там ходзіць. Заглянулі ў шуфлядку і штосьці знайшлі нейкі ключ. Давайте паглядзім, што за ключ. Ключы. А гэта наш ключ, гэта візгацяжчы ключ, а гэта капбордкі. Гэта шафа з чымсь. А, во, бачу, вось. І што ў нас там? Піратскі балдрык. О, матка боская! Тут ёсць фэшн соус. Ну, капец. Так, жонкін квест, гэта мы збіраем ёй ружы. Давайте станем неяк ось так, каб было святло на нас. І глядзім, што мы знайшлі. Closes. А, гэта яшчэ трэба сет сабраць. Божачкі, тут сеты збіраюцца. Не чухай зад. Та я не чухай, кажу. Так, пачакайце, а там ёсць нейкія характарыстыкі? Інспект. А, стаміна рекувері. Божачкі, вы паглядзіце, гэта нейкі, я не ведаю, Skyrim на максімалках. Гэта не повод чухаць. Калі ў цябе ёсць нейкія праблемы са здароўем, то тым больш нельга чухаць. Бо зробіш толькі горш. Так, гэты жэўжык там швэндаецца. Дзякуй за фоллоу. Крыптаналітик. О. Гэты чух быў для цябе. Cryptanalytic Sapir Sirot Mishipabuga. Так, зараз ён там пойдзе, мы заберем там яшчэ яблык
і свечкі. Ідзі ўжо. Вядома. Можете больш актыўна подписываться, каб у мяне былі вось такія скрымеры. Батюхны вы пабасьце. А, іх можна толькі 5 штук атрымліваецца. Все ж таки кішэні абмежаваныя. Оп. Там мы, здаецца, ўсё палуталі, таму зараз мы, шчыра кажучы, не ведаю. Не, мы толькі-толькі пачалі. Вось наша камера была побач з камерай ось таго жаба-пірата. Ля, глядзіце, там яшчэ пацук дрыхне. Я думаў, гэта склады нейкія, а гэта насамрэч... А, то бок мы можам пачытаць пра гэтага жэўжыка, узяўшы аслінчык. Так. Карацей, ён у нас гварт, яго вінавацяць у тым, што ён штосьці скраў і не падпарадковаўся. Так, у пацукоў можна кідаць бутэлькі. З дапамогай гэтага іх можна часова глушануць. Але мы намагаемся рабіць чысты стэлс, таму будзем адыгрываць, не ведаю, прывіда. Мышапрывід. Мышапрывід бард. Мышапрывід бард у пірацкім прыкідзе. Бэгіндор. Так. Шосці мы тут яшчэ, мусіць, не знайшлі. Ага. Бутэлькі ўжо нам не лезуць, а грошыкі гэта добра. І насенне таксама добра. Блин, як ён раздражняе. Была б магчымасць цябе забіць, мы б забілі. Ну так, выбрацца з турмы — гэта літаральна наш першы квест. Вось тут квесты. Збегчы з турмы. О! Вось сабраць сет, гэта яшчэ і у нас асобны квест атрымліваецца, не халеры сабе. Зерне. Пуста-пуста, тут мы ўжо все забралі. Зерне, зерне. О! Ля, вы паглядзіце. Матка боская, а што рабіць? А што гэта было? Яго нельга чапаць? Прышпільна. А навошта я тады яго пачапаў? Ну так, так. Хорнет гэта менавіта восы. Мы, дарэчы, штосьці падабралі яшчэ. Мы падабралі яшчэ адзін вось гэты худ. А навошта? Невядома. Магчыма, тут іх можна прадаць неяк. Ля, у нас да халеры ўсяго. Дарэчы, гэтыя восы нас пашкодзілі трошкі. Прышпільна. Грыбочки. Тут грыбочки бяспечна ўжываць. Карацей, яны выклікаюць трошкі гістарычную рэакцыю у іншых. А мышам з іх нармалёва. Цікава.
Ты там пройдешь, не? Проходь. Ну, проходь. О, фу, ледь не заважил. Так, пройдем яе цалкам, тому што я люблю стэлсы і мышэй, таму чаму бы і не. А, вось у чым тут прышпіл. Трэба ўзяць табурэт. Опа, там ідзе. Ух, паспелі. Взять это ослинчик и забрать ключик. Ось что прышпільна, то бок звычайна там праблема дастаць ключ, гэта трэба штосьці ўзламаць туды-сюды, а тут у нас просто мыш, ён невялічкі, яму трэба аслінчык. Ей-ей, цяжкі халера. Ну. О. Щынк і зачынім, каб не было пагоні за нами. У яго лапкі ён маленькі. Так, нейкая новая мясцовасць. Що тут адбываецца? Ля, якая бездань. Капец. Але тут тепленько. Варнинг. Мост, механізм моста дуже делікатний. Трэба адрамантаваць у кузні. Карыстайцеся з... Асцярожна, карацей. А які механізм? Я тут ввогуле не бачу механізму. А, магчыма, трэба якой бутэлькай зашпуліць. Ну так, гэта турма. Яна ось дзесьці на ўзроўню сутарэння, то бок мы бачылі у вакенцы вонкі, але яны, так бы мовіць, вышэй за нас. Ух ты! Імерсіўнасць. А можна яго... Ауч! Ты што робіш? Не рабі так больш. Я хацеў яго обратно заматаць. О, ліхтарык! Мы знайшлі ліхтарык. Свечкі яны, вядома, былі больш атмасферныя, але яны скончваюцца. Чай за ўсё тут такая. Ну, здараецца, ўзялі. Ну, так гэта ж казачнае. Тут турэмшыкі ўвогуле пацукі. Так, узялі мы ліхтарык, узялі. Не хвалюйся, Рагана. Опс. Лесь не спаліліся. Дык я ўзяў алей. Шо вы мяне тыркаеце? Хе-хе. Я ўжо ось тут у нас ёсць алей, я такі. Оп. А, трэба трымаць кнопку. Окей. Добренько, добренько. Будем ведаць. Все, разобрался. Так. Хтосьці там тупае. То бок тут яшчэ хтосьці ёсць.
Гэта же ўжо каму можам проста вырубіць, але куды далей ісці? Так ён нас заўважыць? Ну, нібыта не. А, вон там яшчэ ходзіць. Бачце, для нас тут падрыхтавалі спецыяльную халеру. Можна сапхнуць бочку. Дабранач. Але навошта я гэта зрабіў? А, во. З іншага боку я там не далутаў. Ну, гэта не раяль у хмызняку, гэта туторыял. Гэткія лакацыі яны звычайна паказваюць механікі, і што імі можна карыстацца. А далей мы будзем ужо самі іх шукаць. Хара чухацца, ідзі далей. Дзесьці тут трэба будзе схавацца. Але дзе? А, бачу, бачу. А, нельга. Да, пабачэння. А, нельга. Так, вось тут мы не далуталі. І нельга. Да, ой. Калі мы падаем, мы трошки пашкоджваемся. Окей. А тут схавацца і няма дзе, нібыта. Ля! Ауч! Нам трошки далі ў плечы. Але не звяртайце ўвагі. Ну так. Не даў рады. Не атрымалася ў стэлс. Яшчэ адзін гэты самы. Так, джейл мастеркі у нас няма. То бок, відавочна, мы яшчэ ў турму можам будзем вяртацца, каб далутаць усё тое, што можна далутаць. Лютня на спіне, дарэчы, мусіла разваліцца, калі нам у гэтую спіну далі алебардай. О, ключы. Гэта хутчэй за ўсё, дарэчы, мастеркі. Сапраўды, джейл мастеркі. Там гэты швендаецца. Мы набрали до халеры лору. Яблык, грошыкі, яшчэ картку для гвинта. Мапу знайшлі. Ля, тут ёсць мапа. Прысамнер лог. Я нагадаю, мы шукаем нашу жонку, таму нам трэба знайсці мэры ці неяк так. Нейкі Уильям, які скраў пірог, вядомы пірат Отто Вандербухтер. І написано іншай рукой. Гэта пра нас, відаць.
А, и мы сбегли, уже позначено. А, это не мы. Это той, что скраў пирог. Знік містычным чынам. Прышпільна. Наше імя Ціло, здаецца. Я ўжо знаўку забыўся. Это капітан. Гэта мясцовасці. Наше імя, здаецца, Ціло. Мегапаазерскі размаўляе з мегапаазерскім. Цікава. Сыр, мы знайшлі чыз, які яшчэ і з цвіллю. Рыба прышпільная. О, тут можна паспаць, не халер сабе. Які нахабны. Нават яшчэ не збег і ўжо улёгся. А тут нічога. Трынь-тынь-тынь-тынь. О, мы збеглі. Морква. Яблык. Гэта у нас кузнец. Каваль, то бок. Ты як? Нармалёва? Ага. Ты не збіраешься паклікаць гвардоў? Не планую. Могу я зарабіць што-небудзь для цябе? Што ты маеш на ўвазе? Выглядае, нібыта ты згубіўся і шукаеш адказы. За некалькі флорынаў я магу штосьці распавесці. Пытай. Я шукаю сваю жану, Мерру. Ты бачыў яе? Гэта будзе каштаваць 2 флорыны. А у нас 14, не халеры мы налутали. Окей, окей. Але ж пацукі таксама зубастыя, таму яны не будуць адрознівацца ўсё адно. Калі яна таксама вязень, то яна, але яна не тут така. Таму тут, карацей, трымаюць толькі Двінлінгхейтс. Не зусім сцямі, пра што тут гаворка, але, карацей, жаны нашай тут няма. Каваль-шчур, так. Што-нибудь яшчэ? Ага. Наперад пытай. Як твоё імя? О, і шчура завуць Роло. My name is Тило. Чымсьці яшчэ магу табе дапамагчы? У мяне не хапае голосай. Ці можна табе яшчэ неяк дапамагчы? Так, у мяне ёсць праца. В сэнсе. І у мяне можа быць праца, але зараз я табе не магу дапамагчы. А во, гэтая праца. Што трэба зрабіць? Адзін з маіх малаточкаў пачаў стрыміць і збег ад мяне. Карацей, не ведаю ён, дзе яго малаточак. Хтосьці скраў. Трэба вярнуць. Окей.
і захаваліся, дарэчы. Мысь кальтавы, таму што вось сказалі, што у яго зубы пярэднія. Таму ён мусіць быць плоскі кальтавы. Я калтавы. Зерне. О! Ля, глядзіце. Яшчэ адзін квест на тое, каб сабраць да халеры гэты самы сет. Ну, даволі утульненька. Занадта светла на мой смак. І нас хтосьці заважыў. Хто нас заважыў? Халера. Ідзі ў сраку, калі ласачка. Збег малаточак, так. І мы збеглі. Куды мы зараз пойдзем? Не ведаю. Ля, глядзіце, у іх ёсць гарматы. Пуста. Ну тут да халеры месцаў, дзе можна заныкацца, дарэчы. Шо гэта за дзвер? Дзвер. Дзвер называецца дзвер. Ну, пойдзем глядзець, шо гэта за дзвер, куды яна нас прывядзе. Там зверху, здаецца, швэндаўся адзін гвард. Але яго тут, здаецца, няма. Шо гэта за месца? О, гвард, дарэчы. Стаім, чакаем. Эй! Я тень. На крылах носы. Иди в сраку, Март. Так, куды тут можна схавацца, калі што? Сюды ён, здаецца, не заходзіць. А шо гэта за... Шо гэта за мясцовасць? Гэта нейкія палі гарбузовыя. Морква. Вы чакайце, гэта мусіць быць капялюш, так? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Бла-бла, інвентары, калі ласачка. Close. Так. Ох, не халеры сабе, у нас тут пачаўся Хэлавін, шаноўнае спадарства. Так, а якія ў яго характарыстыкі? Во. Вось так глядзець трэба. У нас леваруч да халеры характарыстыкі. Ну, па характарыстыкам звычайны капялюшак, будзем яго насіць. Мне падабаецца. Не чухай сраку. Нас глядзяць людзі. Нейкі шорткат кудысьці. Нас зараз зноўку пакусаюць, так? А, тут нікога няма. Гэта нейкія пасткі, яны пустыя. Цікава. Ружа, дарэчы, ружа. Нам трэба яшчэ знайсці 17, каб выканаць квест для нашай жонкі, якую мы, дарэчы, яшчэ і блізка не знайшлі. Гэта яшчэ адзін шорткат. Хутчэй за ўсё будзе, калі мы з нейкага іншага боку адкрыем гэтую дзверь. Цікава, цікава. Блін, тут столькі ўсяго лутаць можна, а
Я ж не могу стрымацца. Все собрали? Здаецца, все. Вітанкі, дед Максим. Справа ў тым, што тых восаў шэршняў нельга было взять. Іх можна было толькі крануць і атрымаць пашкоджанні. Таму гэта, вядома, пытанне, што тут можна зрабіць, а што зрабіць нельга. Пакуль што гэта трошкі таямніца. Так, нейкая бутэлька. Там хтосьці ходзіць? Часнычку б нам. Нельга нам часнычку, ну окей. Тут хтосьці ходзіць? Хтосьці рыкае. Але дзе? А, вон там стаіць. Ну, добра, добра, зараз апранем зноўку капялюш. Спачатку ось хаваемся. Хе-хе-хе. І пераапранемся. Не. Пояс няхай будзе ўсё яшчэ не латны, бо яно да халеры гучнае, хутчэй за ўсё і цяжкае. Тут яно відавочна будзе ўплываць. Мы прабегліся па двары і зноўку зайшлі ў нейкае памяшканне. Зараз будзем яго лутаць. Ага. Так, а як цябе абысці? Що ты там стаіш? Що табе ў галаву бутэлькай мусіць трэба даць? Ну, гэта мы можам. А, можна от сюды. Нібыта можна. Хе-хе-хе-хе-хе. Абышлі па-хітраму. Нават не забіваючы. Ой. Нас не бачна. Ідзе адсюль. Добрый вечар. О, дзякуй за фолоу. Дуже прыемна. W_not_sapir sirot mishapavukau. Як вымаляць гэты нік, выбачце, я трошки губляюся. Буду казаць выкан. Шановне спадарства, гэта дуже добрая нагода полавіць мяне, таму што вось арыгана пужаецца. Валера, лес не спаліліся. Фух, цяпер і я напужаўся. Якія тут прыемненькія лакацыі разгалінаваныя. Вы паглядзіце на гэты чэрап. О, як я гэткае люблю. Судзячы па чэрапу, мясцовыя пацукі забілі кота. А гэта чыі будуць? Чыі гэтыя будуць чэрапы? Нібыта краты?
складана сказаць. Ну, магчыма, дарэчы, гэта кацяняткі. Ля, ты мне перашкаджаеш лутацца. Яшчэ трошкі я цябе заб'ю. Ну вось гэтыя маленькія чэрапы, яны чыі? Велічэзны, вядома, гэта каточкавы. А маленькія? Ну, просто яны не выглядаюць ні як пацучыныя, ні як мышыныя. Вавёркі? Складана сказаць, я за вавёрковую анатомію не цямлю. Магчыма. Досыць плакаць там у чаце. Магчыма, гэта вавёркі. Картку знайшлі яшчэ адну. І яшчэ ў нас тут... Оп. Оп. Лутанули і схаваліся. Хе-хе-хе-хе. Не ведаю, што мы за ключа схапілі. Давайте паглядзім. Ключы. Матка боская. Тихая дзвер мастеркі, а гэта варрум-чэсткі. То бок гэта ключ ад куфара у пакойчыку зброі. Хутчэй за ўсё мы там знойдзем часткі даспеху. Што я меў пашоў? Яшчэ што я не спрабаваў. Ціха! Ледзь не спаліліся. І яшчэ што я не спрабаваў, гэта... Вау! Хе-хе, прышпільна. Усё гэта, дарэчы, не ўпэўнены, што гэта надта ўплывае імерсіўна на сусвет, але гэта што найменш прышпільна, весела і коллектиблс. Трэба будзе пасля стрыму паглядзець, ці ёсць тут ачыўкі нейкія. Бо пакуль што, калі не памыляюся, аніводнай ачыўкі не выскоквала. Што яшчэ там на стале ляжыць? Нібыта нічога цікавага. Ну вось гэта відавочна каціны чэрап. Кайфы. Ну то бок, сусвет казачны, але люты. Трэба аж усё знайсці, не халеры. Так. О, бачу яшчэ штосьці. О, я выкарыстаў гэты ключик і знайшоў, што... О, вы паглядзіце на гэты сет. Божачкі. Сет злодзея. Ну, гэта будзе мой улюбёны сет. Таму што я цень. Шикарняк. Ой. Нас не бачна. Я тень. Ён змяншае стаміну рэкавері, але павялічвае абарону ад падзення, карацей. Але стаміна рэкавері гэта добрая рэч. Ну, няхай.
Я тень. Куды далей? Туды наверх я не ведаю, навошта нам можа спатрэбіцца ісці. Таму я прапаную зрабіць ось так. Хе-хе-хе. Ох, матка боска, я забыўся, што там таксама ёсць гвард. Зараз ён там пройдзе. Во, ось тут схаваемся. Як далёка ён заходзіць, цікава. Ты там будзеш ісці? Добра, добра, адкрыю. Я хочу паспрабаваць прайсці ось сюды. Ніндзя проста ў гэтую гульню гуляла, таму яна відавочна вось дужа-дужа хоча падказваць. О, прыпёрся. А, ён сюды нават не заходзіць. Халера. Тут ёсць дзе схавацца? Тут нават схавацца няма дзе. Ну, добра, пойдзем адчыняць вакенца. Тут фішка ў тым, што мы яшчэ можам сабраць сет гварда, і праз нейкі час можна будзе хадзіць тут ні ад кога не хаваючыся. То бок тут ёсць як класічны стэлс, так і стэлс сацыяльны. То бок мы пераапранаемся ў мясцовага гварда, і нас ніхто не гэта самае не чапае. Вось гэта значыць файны стэлс. Ідзі адсюль. Ідзі адсюль, чухайся дзесьці ў іншым месцы. Дякую. Все, пайшоў. І навошта мне гэтае вакенца, калі тут ні халеры нельга пралезці? Мы толькі дадалі складанасці маёму кампухтару, таму што пусцілі святло. Ну, хварэў. Хварэў у дзяцінстве, таму маленькі. Бывае. Што ты адразу гэта самае? О, ні халеры сабе. І сюды можна прайсці. Божачкі, колькі тут усялякіх пралазаў. Што гэта за дзверы? Трымайся. Гэта мы дзе ўвогуле? Хто яно? А, яшчэ і вокны адчыняць калектор. Божачкі. Якая люта злодзейская гульня. Так. А дзе мы? Што гэта ўвогуле за памяшканне? Ну там стаіць гвард, таму туды саскокваць дакладна не трэба. А, тут можна вось неяк гэтую драбіну скінуць, хутчэй за ўсё неяк можна, і гэткім чынам адкрыць доступ, атрымліваецца. Трымайся, не пады. Ні халер не бачна.
А як гэта зрабіць, цікава? Няўжо зноўку бутэльку трэба кідаць? Во. Ля, прышпільна. Так, але пытаннічка. А дзе мы? Куды мы цяпер улезлі? Просто раней усё было зразумела. Мы былі ў турме. А зараз дзе гэта, што гэта? Ля, глядзіце. Тут ёсць змена дня і ночы? Сур'ёзна? Максим прапануе, не думай аб дрэнным. Дзякую. Але гэта не дрэннае. Тут ёсць змена дня і ночы, тут можна тырыць ежу. Гэта гульня дзесьці на ўзроўню Скайрыма, а то і лепш. Так, тут нічога няма, але можна будзе схавацца. Капец, вы паглядзіце, ноч надышла. Пуста. Пуш. Куды мы залезлі? Капец проста нейкі. Адкрылі нейкі дадатковы пралаз. Так, яшчэ тут трэба заўсёды азірацца, таму што мы збіраем... Не ўпэўнены, што мы зберем усе калектыблсы, але ось ружы для жонкі дакладна трэ. Таму што, ну, ружы для жонкі гэта не хухры-мухры. Так, дзе мы? Для нейкі Assassin's Creed. Матка боская, там яшчэ драбіна. Калі не памыляюся, вунь там каваль. Ну, файная ж гульня, я не спрачаюся. Пацукі дастаткова жудасныя, стэлс дастаткова напружаны, каб і нехта ось пасвіствае, дарэчы. Каб гэта адчувалася сур'ёзна ў сэнсе саспенсу. То бок гульня нібыта казачная, але я, як аматар хорару, ухваляю. То бок вось гэты пралаз, гэта было ўсё дзеля таго, каб залезці ось туды і атрымаць ружу. Прышпільна. Окей. Куды пойдзем далей? Нідзе сказала, трэба адчыняць вакенцы. Окей, будзем адчыняць вакенцы. Вось туды, каб прайсці, туды трэба шпульнуць бутэльку ў галаву. Эпць, ты мяне не бачыш? А навошта? Наваколле до халеры прапрацаванае. Адзінае, што хутчэй за ўсё тут нельга рабіць стэлс-скрыты лукам у спіну гвардам, як я гэта рабіў у Абле і Маравіндзе. Так, ось гэтая дзвер, яна зачыненая, нібыта не. То бок туды можна пралезці папярэдне, улупіўшы ў галаву бутэлькай гэтаму гварду. Калі яму можна.
таму што ў яго ёсць шалом. Магчыма, бутэлька не спрацуе. Прыдумаў. Трэба будзе зараз залезці у якую-небудзь скрыньку, захавацца. Тьфу, ты мяне не бачыш. І пасля гэтага будзем рабіць эксперыменты. Оп. Улезлі. Захаваліся. Вылезлі. І пайшлі забіваць пацука. Ты мяне не бачыш. Я твоя смерць. Ты адчуваеш мяне, але не бачыш. Неправильно. Выбачаюся. Я твоя смерць. Ты адчуваеш мяне, але не бачыш. Я смерть. Шо? Я гэтай не бачу. У мяне ёсць фігурка майго сына. У мяне ёсць сын. Не халеры сабе. Арканы. Свечкі, ружы, лютня. Дарэчы, трэба будзе паспрабаваць паграць на лютні. Коллектор. А чаму гэта укладка Music? Миск. Гэта хутчэй за ўсё не Music, не халеры. Лор. ХП трошки подвысіць трэба. Чиз. Ферментированы. Так. Леш. Не спрацавала. Не потрапіў у галаву. Па-першае, па-другое, не бутэлька, я палкой. Помылочка. Бачыце, праз тое, што ён у шаломе, бутэлька не спрацуе. Прашпільна. Вось гэта я не ведаю што, але можа спрацуе? Не, таксама не спрацуе. Халера. Ну добра. Зіві пакуль. Ауч. Выбачаюся. Не тое націснуў. Вы там у цемры ні халеры не бачыце, але я там выпадкова бутэлькай кінуў. Так, пабеглі сюды. Ну, сім папулька. Все з розных гэтых самых, але нармалёва так выглядае хлопчык. Так, это мы спусціліся на ўзровень зямлі. Бэрн. Калі хто не быў на пачатку стрыму, нас кінулі за краты праз тое, што мы мясцовую сістэму шатаем. Ну, нам дакладна вядома толькі пра аднаго. Магчыма, дзяцей шмат, але трэба яшчэ маць на ўвазе, што мышы сваіх дзяцей з'ядаюць. Магчыма, яны пакінулі аднаго, а астатніх усіх з'елі.
Ну, так. Зараз же ж калядныя зніжкі, таму зараз літаральна ўсё на зніжцы. У тым ліку і гэтая гульня. Так, а дзе мы? Ariana _ Primushaya, Jarish Tosti Salonaya. Зараз мы знойдзем дзе схавацца, таму што жраць штосьці зялёнае трэба бяспецы. Ляну святло тут просто піпец якое прыгожанькае. Опс, там пацук. І ён, здаецца, не спіць. Ці спіць. Дзе тут можна схавацца? Нам трэба трошки пажэрці. Дарэчы, ёсць імавернасць, што яны спяць, таму што зараз ноч. Такім чынам, калі б мы прыйшлі сюды ў дзень, нам бы адарвалі хваста. Ну так, яны вось менавіта спяць. О, я і не бачыў у цемры. Опс, схаваліся. Гурочак, ідзі сюды. Штосьці зялёнае. Па-першае, я. Па-другое, мы все жарэм штосьці зялёнае. Дарэчы, тут сыр таксама зялёны. Дуже зручна. І ніндзя кажа, зараз мне яшчэ нарэжа. Так, асцярожна. Тут таксама хтосьці дрыхне. О! Грошыкі знайшлі. Бясконцую гісторыю я, як і ўсе, глядзеў, але не чытаў. Я толькі недавно даведаўся, што ў гэтага фільма ёсць першакрыніца. Так, пуста. Ля, мне насыпалі яшчэ агуркоў. Рэгана, што ты нарабіла? Оп. Здабылі яшчэ элемент. Ага, зачынена, і трэба put locker key. Окей. Ну так, вядома, это звычайная гісторыя, калі і фільм па кнізе, то кніга як першакрыніца нашмат цікавей. Галоўнае даведацца аб тым, што яна ёсць. А, это мы уже обшукали. Тут у нас нічога. Ось усё ж таки цікава. Калі сюды прыйсці днём, яны будуць спаць? А дзе здабыць гэты ключ? А, матка боска, ты шо? А навошта ты так? Гэта было рэзка. Ён мало того, что прачнуўся, так яшчэ і адразу улупіў мне па галаве.
Я ўсяго толькі хацеў залезці яму ў кішэньку пашукаць ключа. Зараз мы туды вернемся. А, дарэчы, трэба захавацца. Во. Двое соўкаюцца. А адзін стаіць, другі соўкаецца. А, я пазнаю вось эту гармату. Мы тады пайшлі вон у тую дзвер. Нарэшце я знайшоўся. Вось калодзеж, а там у нас каваль. Окей. Цяпер я разумею, дзе мы. Так. Там ужо спяць хлопцы? Спяць. Яшчэ бачу одну картку. Яблык. Порыны. Сыр. Яшчэ картка. А колькі іх усяго, цікава. Бо яны тут на кожным кроку раскіданыя. Карацей, блізка да гэтых жэўжыкаў падыходзіць нельга. Яны прачынаюцца, калі пакінь. Ключыка ў нас пакуль што няма. Пусты. Окей, сюды мы дакладна вернемся, каб усе гэтыя маленькія куфары пераправерыць на прадмет чагосьці карыснага. Больш тут, здаецца, нічога і няма. Пойдзем далей. Тут яшчэ столькі ўсялякіх мясцовасцей, якія мы не абшукалі, это ж проста капец. Ні халеры не бачна. Так. З гэтым жэўжыкам мы сутыкаліся, а гэтага... А, у яго няма шалому, таму яго можна будзе глушануць зараз бутэлькай. Бутэльку, калі ласачка, нам. Хе-хе-хе-хе. А, не потрапили. Дядь Сень, ты меня не басишь. О, дарэчы, я бачу на клодзежы ружу. Зараз мы яе забяром. Оп.
5 з 17. Няшмат, няшмат. О, яшчэ нейкі праход ёсць. Воу-воу-воу! Фу. Трошки не подумаў, що папёрся. Тут у нас гвард у шаломе. Ой, яшчэ один. Бляха. Няма мяне. Ты мяне не бачыш. Ідзі адсюль. Все ж таки даволі небяспечна, даволі небяспечна. Трэба асцярожней сокацца, а не як я. І бутэльку трэба схаваць у кішэню. А, гляньце, каваль пайшоў спаць. Ну, капец. В сэнсе. Это що зараз было? Літаральна імгненне таму цябе тут не было. Не, так няхай бессонніца, але як ён з'явіўся у мяне за спіной і адразу зрабіў скрымака з дапамогай свайго малаточка. Гэта было трошки напружана. Так, кудысьці я прыбег. Фейсгвард, наморднік. Таксама нейкі калект, ну, у сэнсе, дзе ён, во. Напыснік. Гэты напыснік, карацей, броню ён дае. Ну, гляньте, даволі сур'ёзна выглядае. Зараз я запалю вам. Опа. Нейкая шахерезада атрымалася. Не трэба нам. Будзем лепей сепелявіць. О, картка ледзь не пропусціў. Нейкі пароль знайшлі. Пачакайце. Дзе гэта будзе? Вось. Консул, чырвоныя лапы, бла-бла-бла, документ. Гэта нейкі шлях з замка. То бок тут, відаць, калі мы знойдзем жонку, трэба будзе яшчэ збегчы адсюль. Ні халер не проста. О! Блин. Усю ноч соўкаліся, я і не заўважыў. Так. Дык таму ён і з'явіўся тут, што мы нейкім чынам спаймалі той момант, калі скончылася ноч. Прышпільна. То бок стелс насамрэч тут не раляе. Вся справа у тым, што скончылася ноч. Вось гвард стаіць, божачкі. А я не заўважыў. Капец, я неуважлівы. А яшчэ ў мяне дуже мала стаміны. Я не магу бегчы доўгі час. Гэта трэба маць на ўвазе.
І гэта насамрэч, ну, добра, таму што калі б мы маглі бегаць бясконца, то хутчэй за ўсё гэтых усіх гвардаў можна было б проста аббягаць. Але тут яно ўсё больш збалансавана. Так, ну туды пракрасться цяжка, там 2 гварды. Непрыемна, карацей. Паспрабуем неяк абысці. Шо гэта? Дзе мы? А шо гэта за мясцовасць такая? Цікава, незразумела. Так, добра, тут мы ўжо былі. Паглядзім, можа, морква нанова вырасла. Мы пайшлі ось туды шукаць прыгоды. А ось тутака мы яшчэ ні халеры не дадаследавалі. Божачкі, колькі тут усяго. Ну, па-першае, што мы мусім зрабіць? Спаліць. Сістэму трэба мяняць. Ух! Там бачу яшчэ одну ружу. Ой. Эть? Я до нас пойдзе? Нібыта не ідзе. На, гэта... Я ўвогуле камедыі не надта люблю, а гэткія камедыі тым больш. Гэта зусім не цікава для мяне. Дзе там гэты жэўжык? Спаліць! Мы спіламан, так. Мы спіламан паўстанец. Мы Стусь Каліноўскі. А, гэта мусіць, дарэчы, тое месца, ад якога мы збягалі ўжо двойчы. Зараз пераправерым. Ля, не бачна ні халеры. Куды ён там ідзе? Ці можна неяк абысці? Ну, гэта тое месца, якое мы не маглі пераадолець увесь гэты час. Зараз зробім ось так. Прайшлі не ў галоўныя вароты, а прайшлі за спінамі. Хе-хей. Всё, як я планаваў. Так, що гэта за скруткі? Штосьці хтанічнае. Тут нічога. Нічога, нейкія дзверы зачыненыя. А, не зачынены. Вау-вау. Тут нікога няма. Я кажу, нікога няма. А я табе кажу, нікога няма.
Гэта літаральна выхад з замку. То бок нам пакуль што сюды і не трэба, таму што мы яшчэ не знайшлі жонку. Але даследаваць усё адно трэба. Вось то така, напрыклад, нейкая нычка, дужа зручная, хутчэй за ўсё, пацукі сюды аніяк не змогуць пралезці. Яшчэ картку знайшлі. Тут яны адкуль, божачкі. І так, ну карацей, прышпільна, прышпільна. А як цяпер нам вяртацца ў замак? Пралезці сюды мы здолелі, а вылазіць адсюль як? Эць, не глядзі на нас, тут нікога няма. Так, там можна прайсці? Так, там можна прайсці. А калі зрабіць ось так? А тут няма нейкага... Давайте захаваемся. І ўжо потым будзем эксперыментаваць. Мы пакуль што аніводнага разу не паміралі, таму, магчыма, зараз памрэм. Ты ж мусіў туды пайсці. Всё, ён нас згубіў. Это файна. Гэты там сабе швэндаецца, а тут у нас дзверы хутчэй за ўсё нейкія. Тут можна паміраць. Мы захаваліся. Ля, глядзіце, якая ў яго талерка на галаве. Давай, праходзь. Нам трэба даследаваць гэтую мясцовасць. Так, можна схавацца. Гэта ўсё зачыненае, так? А, не, не зачыненае. Во! Гэтую халеру можна адштурхнуць і пралезці кудысьці, божачкі. А куды мы лезем? Ну, адштурхваючыся ад кірунку, мы лезем за межы замку? Крывавы грыб? Божачкі. Кайфова. Яшчэ картка. О, мы знайшлі боты. Боты. Ось у нас цяпер ёсць пояс і боты. Што яны нам даюць? Ля, вы глядзіце, якія боты шыкоўныя. Які адразу буст на ўсё. Гэта ўжо ідзе гэта самае? Стак ад камплекту? Ці яны самі па сабе такія моцныя? Прышпільна. Так. Ой-ой-ой. Гэта не выхад з замку, гэта пралаз кудысьці яшчэ. Але трошки незразумела куды. Магчыма, дарэчы,
Ну просто ось я не ведаю, мапа у нас ёсць? Не, гэтай мапы няма. Нібыта мы зараз пайшлі ў бок турмы, з якой збеглі. Магчыма, зараз вось мы ў яе гэткім чынам вернемся. Ты там будзеш ужо варушыцца, не? Опа, там хтосьці ёсць. Туды мы не ідзем, кажу. Блин, а куды тут ісці? Ну просто ён туды-сюды хадзіў, то бок пэўны момант я зноўку вырашыць прайсціся і адразу патрапіць на нас. Таму трэба дачакацца, пакуль ён не пройдзе вось гэты свой да халеры шлях. Можна пакуль пастаяць і пачухаць сраку. Дарэчы, штосьці яшчэ можна на вушы вешаць. Вось гэта што? А, гэта слізь. То бок, калі мы гэта кінем пад ногі, ён упадзе і разаб'е галаву. Вось гэта ў нас што? Расце толькі на костках мёртвых. Бла-бла-бла. Губляюць памяць. Прышпільна. Ужо 10 картак сабралі. А вось з гэтым, хутчэй за ўсё, можна вяртацца зноўку да жаба-пірата, і ён яшчэ нам штосьці распавядзе. Не, ён стаіць. Ён стаіць і стаіць. Што нам з табой рабіць? А, дарэчы, так! Гэта турма. Гэта тыя два жэўжыкі, якія нас упершыню, памятаеце, спалілі. А вось на гэтага мы бочку скідвалі. Так, сапраўды, гэта праход у турму. Прышпільна, прышпільна. Грыбочки. Ні халеры сабе тут нехта прарыў. А ты хто? Гэта, дарэчы, гэткі жа чэрап, як і тыя, што віселі над камінам. Ну гэта не пацук і не мыш. Відавочна. Гэта штосьці катэгарычна драпежнае, але дробнае. Ну так. Там аж не пацук траўмаваны намі. Так, гэты сабе пайшоў. Зараз трэба ўлезці і захаваць. Глядзіце, хто там? F5. Там дзве мышы. Ну, хутчэй за ўсё, гэта там не наша жонка, але хтосьці аднаго з намі роду. Зараз пойдзем знаёміцца. Вось так жа ж мы будзем незаўважныя. Так, незаўважныя. Так. Мышы-прысанеры, прысанеры-мышы. У гаршках у вас нічога няма, ну будзем размаўляць. Што ты тут робіш, мыш?
Выглядаеш згубленым. A way out мы ўжо знайшлі. Мы ўжо жонку шукаем. Я шукаю вежу. Як Watchtower будзе дакладна перавесці? Назіральную вежу, карацей. О, карацей, яны нам прапанавалі наконт жонкі спытаць у каваля, але мы ўжо спыталі. Хе-хе-хе. Карацей, яны намагаюцца збегчы, і хутчэй за ўсё вось той праход, хутчэй за ўсё яны прарылі. Мы ж зняволены і зняволены мыш. Ну так, зазірнем да каваля яшчэ. Можа, што і адкрыецца яшчэ. Одна мыш дзяўчынка і хвалюецца аб тым, што мы можам пачаць здзекавацца, але мы не будзем. Мы будзем бегчы з дапамогай лодкі. Цікава. Нейкі Шрю намагаўся збегчы на лодцы, як плануем мы на мінулым тыжні. Ён вярнуўся праз тыдзень мокры, шо піпец. Ні халер не атрымалася, відаць. Яго піраты вярнулі, не халеры. А што у вас за план? Яны нам, вядома, не гэта самае, не вераць. Падазраюць, што мы шпіёнім для пацукоў. Хутчэй за ўсё, зараз нам трэба будзе выканаць нейкі квест, каб яны нам паверылі. Яны, дарэчы, ведаюць наша імя. Теневой феникс. Фаталь. Фаталь гэта сапраўднае імя, не халеры сабе. Карацей, нам трэба скрасці гвардаўскія накідкі. Але ж у нас да халеры іх ужо ёсць. Колькі там трэба, пачакайце. Колькі у нас квестаў? Вось, у нас ужо ёсць. Можна адразу вяртацца. Я менестрель. А яны кажуць, што не скралі аніводнай рэчы за ўсё сваё жыццё.
нібыта. Так, магчыма, вы штосьці ведаеце пра малаточак, які збег на твіч ад каваля. Хто табе сказаў? Ну, каваль сам. Выбачаюся. Каваль сам. Ён ведае, што гэта мы взялі. Карацей, яны спаліліся. Яны з дапамогай гэтага малаточка робяць туннель. Цікава. Майстры перамяшчэнняў. Ну, дапаможам ім, чаму не. У іхняй старой камеры ў турме штосьці трэба знайсці. Гэтае месца поўнае сакрэтаў, вядома. Яны далі мне нейкі ключ і кавалачак паперы. Знайсці схаваны нук. Хто такі нук? І наказалі не адчыняць, пакуль мы не прыйдзем у турму. Окей, да турмы тут 2 крокі літаральна, просто таму, што тут ёсць тоннель у турму. Вось і ўсё, мы ў турме. Трэба толькі прабегчы неяк міма вось гэта лапуха. Як гэта зрабіць бяспечна, я, дарэчы, не ведаю. Ну, мы яму проста шпульнем бутэльку ў галаву. Гэтак будзе надзейней. Бутэлек тут да халеры. Спаць. Не тая дзвер. Выбачаюся. Там прачнуўся? Не прачнуўся. Так, нам знайсці трэба нейкую дзвер. Спачатку нам трэба адчыніць штосьці там нам далі. Схованае. Штосьці знайсці ў старой камеры густой фаталі, каб атрымаць за гэта малаток. Глядзіце, мы яшчэ не падвышалі ўзровень. Тут ёсць скілы. Капец. Ключ от старой клетки. Охт. Шо? Карацей, кавалачак паперы з містычнымі кольцамі, намаляванымі на ім. Ну, я ж кажу, гэта гульня, яна як Skyrim на максімалках. Так, відавочна, нам не ў бездань. Нам трэба неяк вяртацца ось сюды. Пропустим гэтага жэўжыка. Дзяцюль, а то бутэлькай у галаву трымаеш.
Я небезпечный. Отлымая с бутылькой голову. Лютый мыс. Так. А як його обысці, дарэчы? А, ну ён падыходзіць больш-менш да дзвяры, таму зараз пачакаем, пакуль ён пройдзе і... Дарэчы, а магчыма маецца на ўвазе вось гэтая камера? Пачакайце, я хачу паспрабаваць сюды ўлезці. Праходзь. Праходзь. А ты не высоўвайся. А, у нас же ж ёсць Jail Master Key. Божачки. Яшчэ нейкі чекпоінт пас. Блізка да гэтых жыўжыкаў падыходзіць нельга, мы добра ведаем. Бо яны можуць прачнуцца. Божачки, фу! Лепш ты прачнуўся б. Дарэчы, у яго вочы ззяюць нібы адчыненыя. Блин, не тую націснуў. Да харай табе, ты што робіш? Божачки. Ну так, яго пасадзілі ў вязніцу за тое, што ён штосьці там скраў. Ці праз тое, што ён... У яго метэарызм трошки... Так, гэта ўжо візгацяшчая дзвер. То бок мы вярнуліся на месца нашага самага пачатку. І тут у нас было да халеры замкнёных дзвярэй, таму зараз мы відавочна будзем штосьці адчыняць. Вось тут такая на штосьці было. Сюда нам што трэба? Нет, тут мы выкарысталі мастеркі. То бок гэта проста чыясьці камера старая. Ну, гэта ж паліва. Звычайна, калі вось былі зачыненыя дзверы, а потым ператварыліся на адчыненыя, гэта значыць, што штосьці тут пайшло не так. І, магчыма, гэта прыцягне ўвагу гвардаў. Flooded cell key. Не, я насамрэч вось зараз я не збіраўся зачыняць. Я хацеў сабраць грыбочки. Дякую. А мы плаваць не ўмеем, так? А, ну тут плаваць не трэба. Так. А навошта нам сюды? Не, ну вы паглядзіце, якое тут все склізкае, мокрае. Дужа атмасферна. Але тут нічога няма. Дзіўна, дзіўна.
Дакладна нічога няма. Можа тут ёсць што пакруціць, таму што нам на паперцы напісалі нейкія містычныя кругі. То бок, магчыма, трэба штосьці пакруціць, якое-небудзь кольцо, і адкрыецца нейкая патаемная дзвер. Не? Ну, магчыма, не тутака. Можна штосьці чапаць? Ну, нібыта не. Окей. Зараз яшчэ, дарэчы, можна будзе зайсці да жаба-пірата і даць яму яшчэ бутэльку. Ён нам штосьці яшчэ распавядзе. А, яшчэ ж тут быў нейкі спуск. І ў гэты спуск можна спусціцца, запаліўшы ліхтарык. О! Кайфова. Северкі. Северкі, окей. Сюды мы пакуль што не праходзім. Трэба нейкі северкі. А я ж дзе там гэтыя жэўжыкі? Вось гэтая плюс 25, гэта, відаць, экспа. Таму што вось тутака у нас набіраецца штосьці. Хутчэй за ўсё экспа. Ну шо, і танкі старыя. А, нельга яму даць яшчэ бутэльку. Шкада. Так, гэта у нас просто куфарчык. Гэта нашае жытло. Дарэчы, тут яблык нейкі. А як яго забраць? Глядзіце, там 2 яблыкі. Хе-хе. Трэба знайсці нейкія кольцы, якія можна пакруціць, каб у выніку штосьці адчынілася. Што маецца на ўвазе, ні халеры не зразумела. А адкуль гэта святло такое прыгожае? Гэта відавочна знешняе святло, якое нейкім чынам дабівае сюды. Яно не мусіла сюды дабіваць, але, дзякуючы яму, я знайшоў вось гэтую дзверку, якую мы адчынілі з дапамогай мастер-ключа. Так. Зеленый жук. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ля, колькі мы ўсяго знайшлі. Нейкі пірат тут скончыў свой шлях. Давайте паглядзім, што ў яго за да халеры адзенне было. Інвентар. Што мы знайшлі? Мы знайшлі... Так, гэта гвардчэс. А, гэта зараз на нас апратунта. Піратс айпач. Ну, то бок павязка на вока.
и пиратская шляпа. О, які прыгажунчык. Але ж не, мне больш падабаецца класічны худ. А не шляпа дае моцнае пасіленне наших усялякіх гэтых самых. Мы цяпер можам падаць літаральна з велічэзнай вышыні. Это у нас до холеры броня. О, а так мы подвышаем стаміну. О, лепш будзе вось так. Гэта замест вось гэта злодзейскага пояса наш уласны стары пояс. Дарэчы, тут свечкі, я бачу, канчаюцца. Ну, плаванне тут дакладна будзе, таму што тут адзін з варыянтаў пабегу. Ну, як мы зараз чулі, гэта збегчы адсюль на лодцы, на чоўне. Мы спелят. Кайфовы. Тым не менш. О! Шо? А, гэта дзверь, божачкі. Ну, святло трошки перыядычна багуе. Гэта непрыемна, але не крытычна. Нам трэба нізе знайсці. Дзесь ж усё ж такі жылі гэтыя жэўжыкі. Давайте пачытаем. Схаваемся. Вось мы максімальна нябачныя. І дзе гэта будзе ў квестах? Вось. Забраць схаванае. Ну, без ніякіх падрабязнасцей. У сэнсе, а я не выканаў гэты квест? Трэба будзе давыканаць. Але зараз нам трэба халера знайсці, дзе яны жылі. Дзе яны жылі? Сюды мы ўжо спускаліся. І тут нічога не было. Гэта не круціцца. Сюды пралезці нельга. Гэта ўсё чапаць нельга. Тут ёсць толькі наслінчык. Утульненька, вядома, але нічога карыснага для нас я не назіраю. Тут мы таксама ўсё дакладна драбязна паглядзелі. Усе сцены памацалі. Нічога не знайшлі. Яблык. Ну, ось яблык знайшлі. Ой. Што гэта было? О!
Так, ну затое мы ведаем, што тут ніякага таемнага праходу няма. Хе-хе. Уэ! А, дарэчы, калі мы ўжо тут, мы ад яго схаваліся, не? Хе-хе-хе. Хто ён? Аб чым ты, ніндзя? Що такое? А. Що б я рабіў без ніндзі? Да ем я гуркі, ем. Ніндзя кажа, што гэты аслінчык у нас стаіць не проста так. Яго трэба ўзяць і кудысьці пасунуць. Пытанне куды? О, сюды можна. І сюди можна. Але тут нічога. Трэба знайсці, дзе можна штосьці намацаць. Туды ўлезці нібыта нельга. Вось агуркі, ем агуркі. Во, вось, вось. Агуркі на месцы. Дзе тут што трэба пакруціць? А, магчыма, ось... О, во, нарэшце, божачкі. Так, але ж ні хлер не бачна, як яно стаіць. Неяк ось так. А, перыядычна марынуем, але часцей за ўсё лянота. Просто жарэм як ёсць. О! А що адчынілася? Дзе адчынілася? О! Знайшлі. Некалькі квестаў раптоўна выканалася. Файненька. Вядома. Гуркі абавязкова з часнычком. Гэта відавочныя рэчы. Так, дзякуючы ніндзі мы выканалі адразу некалькі квестаў. Оп. І ніндзя кажа, што дзверы зачыняць не трэба. Ну, добра. Не трэба, дык не трэба. Куды тут можна схавацца, калі што? Ага, бачу куфар. Зараз там мусіць прайсці жэўжык. Калі ён пройдзе, мы пойдзем туды, спалім яшчэ адзін гэты самы сцяг, не сцяг, як гэта зовецца, габелен карацей.
Чому ти так близько підійшов? Оп. Все. Габелен спалений. Зараз треба буде... А, вось то і спаліць. Надо буде. Мы спиломан. Так, треба потушить світло, то ніяк занадто паліва. Ну, знішчаць, а чаму б і не? Чаму б не знішчаць? Мы спіляман. Можем знішчаць і знішчаем. А, ну сапраўды, мы ж яшчэ і пірат. Я пілат. Так. Трэба, дарэчы, заправіць наш ліхтарык. І зноўку трэба даць у галаву бутэлькай гэтаму жаўжаку. Дарэчы, бутэлька ў нас апошняя, таму трэба не прамахнуцца. Ой, ну, так можна прабегчы. Але ж мы пілат. Яшчэ раз, які нам ключ трэба ось сюды. Barrel room key. Окей. О, дарэчы, грошыкі. Ха! Ось гэта я майстар стэлсу. Мне ніндзя прапанавала проста прабегчы, маўляў, збяжыш, а ён мяне нават не заўважыў. Ля, я красавельчык. Так, вяртаемся да гэтых жэўжыкаў. Бутэльку прыбіраем, яна нам не спатрэбілася. О-о-о-о! Ледзь не спаліліся. Мышом по голове, так. Дарэчы, гэта таксама трэба будзе спаліць. Харай спаць. Вы шо, вы сур'ёзна? А, о, не спіць. Пані Фаталі, бессонница. Мы, хутчэй за ўсё, будзем ёй зараз спяваць калыханку. Чаму ты не спіш? О! Я ось не зразумею, мы шо, яе цяпер рамансім? Да яе трэба прыходзіць кожную ноч, каб даведацца яе сакрэт. У нас жонка ёсць, Ціло. Алло.
А. О, колыханка. Божечки. Нейкая балада про каляра Родрыка трэцяга, караля пацукоў. Бла-бла-бла. Гэта ўсё песні розныя. Божачки. Атручаны келіх. Рай у бутэльцы. Пані, якая не пяе. Забойца варон. Божачки. А як гэта пець? Ну так, у нас жонка. Не, ну, фактычна мы зараз просто дапамагаем гэтай пані заснуць. Аб чым праспяваць? Пацук з двумя хвастамі, атручаны келіх, балада пра сцыклівага караля, пані, якая не пяе. Ну, няхай будзе пацук з двумя хвастамі. Пра караля думаеш? Ну окей. Падыдзіце, паслухайце пра караля Родрыка першага, вядомага сцыклівага караля. Не, я не могу так перакладаць, вы што? Было б прышпільна, калі б яны агучылі гэта. Праз шрыфт я нават сэнс не той, каб надта ухопліваю. Ён, бачце, стылізаваны пад гатычны трошкі. Пі-пі-пі-пі. Ну вось так, дарэчы. Ну, таму што гэта інды. У іх проста няма гэтых самых. Няма бюджэту на агучку. Гэта распаўсюджаная халера. А, яшчэ адну ты хочаш? Ну, давайте ўсё ж такі пра пацука з двумя хвастамі. Ну так, відавочна, бюджэт максімальна маленечкі. Ля, якая экспрэсія. Паглядзіце на нашага мыша. Міміка, ну. Там пеецца пра нейкую Арыанну, я прачытаў Арыгана. Ну так, сапраўды гэта не калыханка. Так, гэта застольная. Ну, прапяем пра нейкую пані. О, гэта спакойная. Спеў пра атручаны келіх. Так пачакайся, яно яшчэ і звязанае ўсё, таму што атручаны келіх гэта іншая песня.
Ну, моделінг сусвету моделінгам сусвету можа займацца адзін чалавек. А гучкай мусіць займацца актор, майстар агучкі, майстар апрацоўкі гуку. І гэта яшчэ трэба накладаць на нейкую анімацыю, то бок гэта яшчэ дадатковая напруга на аніматараў. Агучка гэта нашмат больш складаная рэч у сэнсе выканання. Гэтая песня была пра нас. О, яна заснула. А гучка гэта нашмат больш складаная рэч, чым можа здацца. Опс. Так, зачынім дзверы. А, не ў той бок. Божачкі. Каб табе пняў сраку. Все, схаваліся. Ну, так. Плюс агучваць тройным машинам. Справа не тым, што нейкі напрамак ён больш складаны ці лёгкі. Просто для менавіта агучкі больш спецыфічная тэхніка, ну, мікрафоны, вось гэта і ўсё. І трэба менавіта шмат людзей. Праз гэтыя нюансы яна забірае да халеры грошай. З гэтым нічога не паробіш. Так, нам трэба дачакацца каваля. Таму што мы знайшлі яго малаточак. А потым трэба будзе прабегчы зноўку да гэтых жэўжыкаў, калі яны прачнуцца, каб аддаць ім усялякае. Мы навыконвалі усялякіх квестаў. Ну так. Я разумею, што яно так перыядычна робіцца. Але ж гэта аўтаматычна дадае велічэзную колькасць працы. У Little Miss Fortune гэта таго было варта, таму што галоўная гераіня, яна раскрывалася ў першую чаргу ў дыялогах. У дыялогах з наратарам. А тут ж яно інакш. Тут шмат персанажаў, якія размаўляюць адно з адным. І гэтыя размовы можна паказаць тэкстам і мімікай. Агучваць іх не абавязкова. Ну і плюс так, калі акром агучкі яшчэ дадаецца музыка, то это адразу яшчэ больш складаны працэс атрымліваецца. Дарэчы, трэба захавацца. І трэба захавацца, дарэчы, нармалёва, таму што я нармалёва яшчэ ніводнага разу не захоўваўся. Во. Так.
Там ходзіць гэты жэўжык. Ладзіць. А, ну вось ужо падымаецца сонца. Зараз адбудзецца чпок. На гэтым месцы з'явіцца каваль. Давайте паглядзім, ці атрымаецца спаймаць гэты момант. Адно вока на неба, каб глядзець, як яно святлее. Другое вока на месца, дзе мусіць стаяць каваль. Трэцяе вока на тое, як мыш чухае сраку. А тут можна спаць? Тут яшчэ і спаць можна, божачкі. Ну гэта літаральна Skyrim мышыны. Толькі то трошки больш прыгожы. Так, ну сонце падымаецца. А задак чухаецца. Во. Паходні згаслі. Гэта ўжо лічыцца як ранак. То бок зараз я такі. О! А, бачыце, ён з'яўляецца толькі калі мы да яго павернемся спіной. Хе, прышпільна. Вітанкі. Ага, то бок з ім нават нельга размаўляць, пакуль мы выглядаем як пірат. Божачкі, якая тут сістэма. Трымай свой малаточак. О, мы здабылі 5 талераў. О, дарэчы, магчыма, у яго ёсць мапа. Чаго нам трэба? Ну так, гульня прадуманая, і гэта хутчэй за ўсё праз тое, што ўсё сканцэнтравана на адной моцна прапрацаванай лакацыі. То бок, калі мы робім камерныя гульні, то іх лёгка можна прапрацаваць аж піпец. Так, якія нам мапы трэба? Ну, наогул нам трэба ўсе мапы. Але на ўсе нам дакладна не хопіць грошай. Возьмем на двару. Так, паўднёва-захадзе найвышэйшая вежа. Паўднёвы захад. А тут ёсць ты самы компас? Лесвіца наступная за заходнімі тым самым, заходняй брамай. Так пачакайце, а можна яшчэ спытаць за часткі сетаў. Божачкі, і можна спытаць у яго за рашэнне пазлаў. І ўсё гэта, вядома, за грошы. Так, добра. Пачакайце. Дзе у нас тут ёсць компас?
На мапе. А мапу мы зараз набылі. Ага. Якія з гэтых варот заходнія? Карацей, відавочна, вось тая, якая максімальна лева вежа з намаляватымі сходамі, гэта і ёсць найвышэйшая вежа, якая нам трэба. І мы дзесьці побач там ужо былі, маглі бы залезці. Так, зараз мы вернемся да нашых знаёмых жэўжыкаў. Магчыма. Пасля гэтага будзем шукаць шлях да найвышэйшага пункту гэтай мясцовасці. Во, вось яна. Ну, яна выглядае як найвышэйшая, так. Шосці ў дзень тут больш цёмна, чым уначы. Як гэта працуе? Там мы пройдзем. Так, мы ж адзначаемся на мапе, дарэчы. Так, адзначаемся. О, ні халеры сабе, я не абшукаў. Ля я дурны. Не, інвентар, хуценька. Маска злодзея. О! Хе-хе-хе. Ля які бандзюга. А яна що-небудзь дае ўвогуле? Так, дае. Ці не дае? Чакай. Ні халеры сабе яна дае. Паглядзіце. Абарона ад атручвання, ад полымя і нас заўважаюць менш. Халеры. Темнота патрэбна, таму што, ну, гэта гульня пра стэлс. Пра стэлс і пра прыгожае святло. Без цемры нельга было б зрабіць ось так. Паглядзіце, якая прыгажосць, ну. І гэта прыгажосць без цемры немагчыма. Так. Мы прыйшлі адсюль, пойдзем ось сюды. Пропустим гэта жэўжыка і пойдзем ось туды. Вось тут у нас это заля унізе, дзе мы назіралі чэрап кота. Каточка. Хутчэй за ўсё, там недзе і ёсць той праход, які нам трэба. Стэлс. А тут мы былі? А, тут мы былі. Вітанкі. То есть тут мы сабралі всю моркву. Потым пайшлі сюды. А тут мы ўсё абшукалі? Не. Ось сюды, напрыклад, мы не заходзілі. Каб нам ніхто не перашкаджаў. Бутэлька.
Тут нічого, нічого. Бутелька. Хто там рикає? Ну, як завжди, знайшовши мапу, все робиться нашмат больш прыемна. Опа. Опа. Ён там не один. З ім можна паразмаўляць? То бок ось гэты наш вораг і ён нас паліць. А гэты не вораг і з ім можна... А, гэта можна паразмаўляць з вонь той пані. А гэты пацук просто сядзіць. Так, ну, цікава. А, захавацца, дарэчы, так. А тут няма дзе. Блин, а дзе захавацца? Давайте пошукаем. Как не стратить наш прогресс. О, бочка. F5. Так, минулый раз мы ось туды пайшлі, а тут така ўвогуле нават не заходзілі. І гэта было дарма, вы паглядзіце, колькі тут усяго цікавага. Зараз будем... Не докидаю, ці што? Не... А, пролез, вы поглядите. Ля. Нейкім чынам гэта спрацавала. Але я захрас. Я захрас. А, о, не захрас. Вы бачылі гэты... Дзе гэта, у якім сусвеце мыш лазі па сценах? Оп. Ну, гэта выглядае не як наша жонка. Гэта выглядае як наша бабуля. А, о, що я зрабіў? Навошта я гэта зрабіў? Не-не-не, не ідзі сюды. Блин, палево. Трэба прыбіраць бутэлькі з рук. Все. Так, кинь. Так, так, так. Что-нибудь корыстное тут есть? Яблок есть. Грошики. Желтый ключ. Что значит желтый ключ? Бутелька. Сховай одразу. Нейкі асаблівы грыб знайшоў.
і моркву. І морквы у нас да халеры. Не просто шмат, а просто да халеры, таму што мы абнеслі аж поле морквы. Дзень добры. Ну, гэта бабуля. Добрай раніцы. Так, мы міністрэлі. Мы міністрэлі. Маё імя Сіла. Бабуля. Ну, вядома, яна нашае імя не запамятае, але гэта нічога страшнага. Рызія, ома, рызія... Карацей, рызія. Ома, рызія. Мясцовая бабуля-кухарка. Так, бабуля, мы трошки прысанеры. Вязні. Так, ежа нам не трэба. Ці не здаш ты мяне? Не, кажа, не здам. Все нормалёва. Гэта не яна выпусціла нас з нашай да халеры клеткі. Я шукаю кагосьці з імем С. Я шукаю кагосьці з імем С. Ага. І яна нас таксама накіроўвае на самы верх гэтай вежы. Я шукаю свою зонку. Мелу. І пані Рэзія, калі трымаецца дапамагчы, абавязкова нам дапаможа. Окей. Нас яшчэ і захавала. Оп. І палі нас, калі ласка. Кічынкі трэба. А у каго можна здабыць кічынкі? Можа, нам трэба бутэлькай? Не, ну гэта будзе занадта жорстка. Хутчэй за ўсё, і проста няма гэтага кічынкі. Але ў нас ёсць нейкія елаўкі цяпер. Так, там нейкі праход. Цяжка быць мышшу. Ось я літаральна не магу нармалёва назіраць за абстаноўкай, за ўсім гэтым, таму што я занадта маленечкі. Незручна. Так. Дзе мы, дарэчы? Ён па квесту будзе потым. Ну вось гэта літаральна тая вежа, якая нам трэба. То бок нам трэба пралезці вось у гэтыя дзверы, прайсці вось там калідорчык, і вунь там будзе вежа. Мы літаральна зараз побач з ёю. Але пакуль што не можам прайсці. О!
пані Резія дала нам квест. Чи, скороче, її можна набивати усілякое? А ці можна продавати її? У нас цяпер трошки ёсць. Опа, окей. Ну, карацей, трэ адсюль бегчы. І бегчы да тых жэўжыкаў, каб ім здаць квесты усялякія. Сюды мы, відавочна, вернемся трошки потым. Стелс! Бачили, які стелс? А, так пойдем старым шляхом. Ось тут така. Ось там у нас хтосьці стаіць. Сюды мы заходзілі, але паверху, дарэчы. Дарэчы, здаецца так. Ці не? Мы яшчэ не падымаліся ось туды, таму што нам заўжды было сыкатна ісці за гэтым жэўжыкам. Зараз паспрабуем. Давай, ідзі. Ход на вежу не з кухні? Цікава. О, тут можна сховатися. Зараз ми його пропустимо і пойдемо кудись яшчэ. Так, это не отчиняется. Зараз ён повернется спиной. И мы прошли кудысьці далей. Дарэчы, тут можно спалить. Мы спиламан. А куды мы пришли? Где это мы? Некие гарматы, некая... Воу. Пачакайце, а мы мусіць на месцы? Ну, не упэўнены, але гэты жэўжык выглядае як квеставы персонаж. Вось, тая вежа, што нам трэба. Але што гэта за жэўжык? Так, мы зараз ось зробім наступным чынам. Захоўваемся. И идем знакомиться. Я заховался, я бессмертный. Ты кто таки? Ну, сапраўды квестовый персонаж. Пашчасціла табе. Я мог бы тебе забить бутылькой. Я выбачаюсь. Я мог бы тебе забить бутылькой. Что тут яшчэ ёсць цікавае? Так. Гля, як прышпільніка, вы паглядзіце. Закінутая вежа з гарматамі, якімі відавочна ўжо шмат гадоў ніхто не карыстаўся. Цікава, адсюль можна скочыць на дах? Ну, хутчэй за ўсё разаб'емся.
Так, сюды пакуль што нельга, але мы цяпер ведаем, што гэта за містычны пацук. Гэта нейкі сілас. А так, гэта сапраўды ён мяне адпусціў. Не Сайлас, Сілас. Мы ж з Беларусі. Таму Сілас. Чаму ты нас выпусціў, калі ты сам пацук? Яму трэба штосьці спець? Ты ашалеў? Ну, давайте... Што яму выканаем? Вось пра забойцу. Ох, не халера сабе. Знайшоў сапраўдную прыроды стварэнняў і калекцыянаваў Murder Crowns. Ну трэба, дарэчы, ты шалеў мегапазерскі, я гэта нават чытаць не магу, а ты прапануеш гэта пець? Я, дарэчы, упэўнены, што дзесьці на гэтым самым яшчэ адна. Я кажу, я ўпэўнены, што хутчэй за ўсё дзесьці на ютубе хтосьці гэтыя песні спеў, трэба будзе знайсці і паслухаць. Ён трошки пакрыўдзіўся. Але адзначыў, што мы да халеры смелыя. Так, сапраўды. У пасланні, якое мы атрымалі, ён нас запрашаў павітацца. І ён здзівіўся, што мы прыйшлі, таму што мышы насамрэч не надта смелыя. Мы шукаем кагосьці. У нас жонка лутка. Ага, то бок гэта яшчэ нейкая фігурка і відаць дзясюль. Windows, халера. Магчыма, гэта фігурка нашай дачкі. Ну так, мы можам проста быць ляснутыя. Мы проста ляснутыя. Дзе ты гэта взяў? Дзе ты гэта взяў? Карацей, шукаем нашу дачку. А гэта наш сын. Карацей, містычны сілас хоча нам дапамагчы знайсці жонку. Чаму? Гэта мой шлях, кажа сілас. І што ты хочаш за гэта? І яму трэба штосьці знайсці. Ага. Ну, давай. Добра, я сілас. Давай пачнем працаваць разам. Магчыма, ён нам проста здрадзіць калі-небудзь потым.
Трошки ён да халеры мутны, гэты містычны сілас. Так. Усе, карацей, былі пераведзеныя ў рэгіён, які завецца Знейл Цвік. Патрабуецца некаторы час для того, каб паведаміць нейкай Юве і каб дазнацца, дзе мера ў нас знаходзіцца. І трэба нейкую скапбелт. Што такое скапбелт? Нейкі скапбелт трэба яму здабыць. Мы працягнем абследаваць мясцовасць, здабылі яшчэ бутылку алкаголю. Нейк у нас да халеры бутэлек, дарэчы, у кішэнях. Кішэні у нас відавочна магічныя. І мы ўсё ж такі ўлезем на гэтую вежу. Ну, там што цікава. О, першая ачывачка. Залезці на найвышэйшы пункт. Яшчэ нейкія да халеры яйкі насякомых здабылі. Бутэлька, яшчэ картка. Нейкі від жука. Дарэчы, зараз паглядзім, што мы там узялі. Фуд. Не, гэта не ў фудах. І не ў гэтым самым. І не ў ключах. Во, квеставых, карацей. Сапраўды, это скапбелт X. Не халеры сабе. Я яшчэ не разабраўся, што гэта, а ўжо знайшоў. Окей. Ну, што паробіш? Я просто неймаверны мыф. Просто неймаверны. Сюды залезці нельга. Тынк, тынк, тынк. Нельга яго бутэлькай. Пастасціла табе. Так, пачакайце, я штосьці не зразумеў? Квест. Second night. Helmet. У нас ёсць яйкі, а яму трэба дарослыя. Я ж папярэджваў, што я ні халеры не спецыяліст у ангельскай. Вось, карацей, мы здабылі яйкі, што нам цяпер трэба вырошчваць? Ці як гэта зразумець? Так, той жэўжык у нас дзе? Ён ось там. Сюды пролезці нельга. Туды пролезці доўга. Зробім. Я нават не пашкодзіўся.
Вось такія майстар. Ну так. Магчыма, варта папрацаваць нянькай. Але хутчэй за ўсё гульня хоча, каб мы зрабілі штосьці іншае. Ну, гэта трошки складана. Пол Маккартні хутчэй за ўсё тут не водзіцца. Ды шкада. Ой, штосьці я, не падумаўшы, скочыў і нават трошки пашкодзіўся. Оп. А не пашкодзіўся. Так, давайте паглядзім на мапу. Батюхны, колькі у нас тут. Так, што я хачу зараз зрабіць? Я хачу дабегчы да нашых жэўжыкаў, гэтых дзвюх. І закрыць аж 2 квесты. Ты будешь там рухаться, не? Оп. Хе-хе. Профессионально. Карацей, вось трымаць ваше усялякае барахло. А шо ў яго з зубамі? Драўляныя. Ну... А, вось, і закрываем яшчэ гэты квест про тое, што трэба скрасці тэст на нервы, карацей. Ага. Ім патрэбны некаторы саплай для падарожжа, і хутчэй за ўсё зараз нам трэба будзе здабыць ежу. Шо вам трэба? Ой, зараз нам выкацяць спіс. Ага, і яны, магчыма, нас будуць вучыць нейкім сакрэтам крафту. Тут ёсць крафт? Сур'ёзна? У выніку, шо у нас па квестах? Скап Бітл... А, не Скап Білд, а Скап Бітл. Вось калі я Бітл прачытаў, я бы хутчэй здагадаўся. Ружа для меры, піратская, фівская, ці гэта не фівская? Ну, карацей, гэта таксама восівская. Гэта мы падкатваем мышыныя шары да фатал. І... А, гэта тое, што нам сказала зрабіць бабуля. А шо за... А, ну гэта, відаць, таксама... Гэта самае... Пчолы. І, вось гэтыя 3 хайвы, якія мы бачылі, там, дзе расклала морква, туды трэба ўапхнуць аж 3
Усялякія карацей гэтыя пчаліныя каралевы. А дзе іх знайсці? Майн-квест у нас вось. Гэта ўсё пабочкі. Жорстка. А, дарэчы, у нас ужо другі ўзровень, а у нас ніякіх гэтых самых не адкрылася. А чаму? Так, ну, большасць квестаў, якія мы сёння атрымалі, мы выканалі. У нас толькі вось коллектаблсы засталіся і асноўны квест, з якім пакуль што незразумела. То бок трэба знайсці нейкіх жукоў для сіласа. І я лічу, што гэта файны момант, каб скончыць на сёння. Все, што маглі, так, падпалілі, дзе маглі, пабегалі. І зараз можна будзе... Так, штосьці мяне не бачна. Хе-хе. Можна будзе ісці да кагосьці рэйдам. Гульня файная, гульня мне дуже падабаецца. О, давно да Шаграэля не завітвалі. У гульню мы дакладна будзем гуляць, хутчэй за ўсё да канца, таму што, ну, я люблю стэлсы, люблю прапрацаваныя сусветы. Гэты сусвет, вядома, не такі хорарны, як я люблю, але ён дастаткова своеасаблівы і цікавы. Таму ось сёння пагулялі, і заўтра за заўтра ў нас таксама будзе гэтая ж гульня. Будзем швэндацца мышом па таямнічаму замку. Ось така халера. А зараз ідзем адпачываць. І, вядома, зладзім рэйдзік да Шаграэля. Да сустрэчы заўтра. Хутчэй за ўсё пачнем трошкі раней, чым звычайна. Не о 22-й, а 21-й. Дякую, Арыгана. Буду спаць з задавальненнем. Ariana_Kaja, SB8 Godseen. Всім дабранач і да новых сустрэч. Пеў. Гурто